Перажыўшы страх і дакучлівую асцярогу за сваё жыццё, маўкліва сядзеў ён на пераездзе тварам да таго поля, дзе варушыліся, ездзілі і хадзілі ворагі, рыхтуючы чарговы удар, і ў галаве яго мроіліся невясёлыя, цяжкія думкі. Перш за ўсё да свядомасці дайшло адчуванне мізэрнасці і марнасці ўсіх яго колішніх пякельных крыўд. Які ён быў дурны, крыўдуючы калісьці на маці, айчыма, балюча перажываючы дробныя нягоды вайсковай службы, старшынаву строгасць, нячуласць таварышаў, сцюжу і голад, страх смерці. Якое ўсё было то было далёкае і надзіва нязначнае, драбязнае ў параўнанні з толькі што перажытай трагедыяй пагібелі тых, каму болей, чымся сабе, верыў ён і каго гэтак паважаў у жыцці. Відаць, гэтае няшчасце было яго першым пасля смерці бацькі сапраўды жахлівым няшчасцем. Хлопец невыразна адчуваў, што, перажыўшы яго, ён ужо не мог заставацца ранейшым, ціхмяным, баязкім глечыкам. Нешта новае, мужнае і цвёрдае ўваходзіла ў яго характар. Але, здаецца, выжыць яму не давядзецца. У поле з вёскі выехала яшчэ некалькі машын. Яны падаліся ў аб'езд, у бок лагчыны. На пагорку, відаць, на прамую наводку ставілі, акопвалі некалькі гармат. Ворагі рыхтаваліся грунтоўна і пэўна. А жыць так хацелася, хоць як-небудзь, у сцюжы, голадзе, страху, хоць у такім жудасным пекле, якім была вайна, усё роўна хацелася жыць. Глечык, зажмурыўся усім нямытым, запэцканым слязьмі тварам, паглядзеў угору на сонца. Яно было яшчэ высока і свяціла, не спяшаючыся навстрэчу з ноччу, якая так патрэбна была байцу. У той жа момант да яго слыху даляцелі дзіўныя, журботныя гукі, ад якіх ён яшчэ вышэй задраў галаву і ўглядзеўся ў паднябессе. Ён заўсміхаўся і тужліва, з незразумелым, нечакана салодкім болем у душы доўга глядзеў у неба. Марудна пасоўваючыся пад аблокамі і самотна, квола курлыкаючы, ляцеў там у невядомую далеч невялікі ланцужок журавоў. Чакала з вайны, не прыйшоў. Чакаю з вайны, не прыходзіць. І 10 гадоў прайшло, і 20 гадоў праходзіць. Наймае касцоў касіць, сама запрагае коні. Партрэт на сцяне вісіць. Такім маладым яго помніць. Чакала з вайны, не прыйшоў. Чакае з вайны, не прыходзіць. І 30 гадоў прайшло, і 40 гадоў праходзіць. Старэе, а ён малады, такі, як тады, на вяселлі. На радасць яе, на яго пекнату людзі шчасліва глядзелі. Зычылі згоды, кахання, дзяцей, каб нарадзілася многа. У домик вясковы, у сонечны дзень уварвалася хмарай трывога. Чакала з вайны, не прыйшоў. Чакае з вайны, не прыходзіць. І 70 год прайшло, і 80 год праходзіць.